Кніга паўторанага закону, раздзел 19. Калі Господ Бог твой знішчыць народы, зямлю якіх мае перадаць табе, і завалодаеш ёю і абжывешся ў гарадах і дамах яе, тады выдзелі сабе 3 гарады пасярод зямлі, якую дасць табе Господ Бог твой ва ўласнасць, і прыгатуй дарогу старанна, і падзялі на 3 роўныя часткі ўсю зямлю сваю, каб хтосьці з блізкіх, які стаў выгнаннікам праз забойства, меў куды адысці. Такі хай будзе закон для забойцы уцекача, якое жыццё мае быць захавана. Калі ён забіў блізкага без намеру і калі прадставіў доказы, што ані учора, ані заўчора не меў супраць яго ніякай нянавісці, але проста пайшоў з ім у лес секчы дрэвы і пры сячэнні дрэў сякера выпала з рук, і железа, саскочыўшы з тапарышча, ударыла і забіла яго сябра, тады хай ён уцякае ў адзін з вышэй згаданых гарадоў і жыве. Каб мсцівец за кроў у гарачнасці сэрца не пагнаўся і не дагнаў яго, калі далёкая дарога, ды каб не памёр той, хто не вінаваты ў смерці, бо даказана, што не меў ён раней аніякай нянавісці да таго, які быў забіты. Ні учора, ні 3-го дня. Таму я загадваю табе, каб ты выдзеліў 3 гарады на аднолькавай адлегласці паміж сабою. Калі Господ Бог твой пашырыць межы твае, як прысягнуў тваім бацькам, ды аддасць табе ўсю зямлю, якую паабяцаў ім, калі ты будзеш пільнавацца кожнага гэтага прыказання і выконваць тое, што я табе сёння загадваю, каб любіў ты Господа Бога твайго і хадзіў увесь час дарогамі яго, тады дадасі сабе 3 іншыя гарады і падвоіш колькасць вышэй згаданых гарадоў, каб не праліваць нявіннай крыві пасярод зямлі, якую дасць табе Господ Бог твой ва ўласнасць, каб не было на табе віннай крыві. Калі, аднак, хтосьці з нянавісці да свайго блізкага цікаваў на яго жыццё, паўстаў супраць яго, забіў яго, і той памёр, і уцячэ ён у адзін з вышэй названых гарадоў, то старэйшыны гэтага горада пашлюць па яго, забяруць яго з месца сховішча і аддадуць у рукі мсціўцы за кроў, і ён памрэ. Не шкадуй яго і змый кроў нявінную з Ізраэля, каб добра табе было. Не парушай межаў блізкага твайго, якія вызначылі папярэднікі ва ўладанні тваім, якое атрымаеш ты ў зямлі, што дасць табе ва ўласнасць Господ Бог твой. Недастаткова будзе аднаго сведкі супраць каго-небудзь, якім бы ні быў яго грэх або яго злачынства. Але дастаткова будзе любога слова з вуснаў 2 або 3 сведкаў. Калі выступіць сведка лжывы супраць чалавека, вінавацячы яго ў злачынстве, то хай стануць абодва чалавекі, што маюць спрэчку перад Господам, перад абліччам святароў і суддзяў, што будуць у тыя дні. Калі суддзі надзвычай уважліва праверыўшы выявяць, што лжывы сведка сказаў няпраўду супраць брата свайго, то хай яны зробяць яму тое, што ён меў намер зрабіць брату свайму. І так вынішчыш зло з асяроддзя свайго, каб другія, пачуўшы, баяліся і ніколі больш у асяроддзі тваім такіх рэчаў не адважаліся рабіць. Не шкадуй такога, але душу за душу, вока за вока, зуб за зуб, руку за руку, нагу за нагу патрабуй.